Доброго ранку. Лесик, салют! Привітай мне, дівчинки і хлопчики. Кася, а куди гэта ти збираєшся? Гэта мой секретний секретик. Ну, я нікому не скажу. Ну, добре, тільки дай слово. Клянуся своими ушами, что никому не расскажу твой секрет. Добре, повірю тобі. Я збираюся на кастинг. Хочу виступати у лядовому шоу. Ого, видатно ти придумала. Так, я хочу бути знакомитой. Уяви, як звучить. На льоді з танцювальною програмою виступає Бегемот! Ну, так і ведала, що не треба тобі казати. Нічого, ось стану знакомитой, тоді поглядім, як ти посмієшся. Ну, хопіць тобі кривдиться, просто вельми удало зрифмовалась. Все, Лесик, не перешкоджай мне. Я бегу на тренировку. Тут недалеко замерз лед на речке. Выдатное место для катания на коньках. Коли хочешь, можешь на меня у окенца поглядеть. Кася, ти що, гэта ж небяспечна. Ось яшчэ! Вечно ты мне перашкодить хочешь. Зайздросціш, что я хутка буду вядомай і знакамітай, і ўсе у мяне будуць браць аўтографы. Ось, пусти мяне! Пусти мяне! Доброго ранку всім. Що у вас тут гэта адбываецца? Ды вось одна наша агульная знаёмая вырашыла стаць знакамітай фігурысткай. Кася? Ну вось! Гэта быў сакрэт! Толькі Лесик, як заўсёды, ўсё раней часу расказаў. Настя, уяви, что Кася придумала. Яна тренироваться для лядовага шоу вырашыла на рэчцы. А што тут такога? Я ўчора бачыла, што лёд на рэчцы амаль замерз. Ну, выдатнае месца для трэніровак. Кася, ты што? Лёд можа трэснуць, ты можаш апынуцца ў ледзяной вадзе і патануць. На лёд увогуле нельга выходзіць, нават калі здаецца, што ён трывалы. А тым больш на коньках. Правильно, Лесик. Эх ты, голова і два вухі. Але я ж не ведала, што ўсё так сур'ёзна. І што ж мне рабіць? Я ж так марыла выступаць у лядовым шоу. Кася, для гэтага існуюць лядовыя палацы. Там можна займацца спортом, катацца на коньках, гуляць у хоккей. А самае галоўнае, што гэта бяспечна. Выдатна! Побегу пасля школы тренироваться. Кася, а можна і я з тобой? Я так само хочу выступать. Ну добра, давай разом пойдем. А што рабіць, калі хтосьці правіл бяспекі не ведаў, выйшаў на лёд, апынуўся ў халоднай вадзе? Ну, трэба крычаць: дапамажыце, ратуйце. Ну і, мабыць, бегаць па беразе не бегаць. Ну і як ты дапаможаш тым, што будзеш бегаць і лямантаваць? Чакай, Лесик, у чымсьці з Касей можна пагадзіцца. Вядома, трэба клікаць на дапамогу дарослых. І абавязкова неабходна пазваніць па тэлефоне 112, каб выклікаць ратавальнікаў. Правильно. А пакуль машыну з ратавальнікамі імчыць на дапамогу, што рабіць? Можа паспрабаваць самастойна дапамагчы. Я б усё ж параіла дачакацца ратавальнікаў альбо каго-небудзь з дарослых. Ой, Настачка, вы, напэўна, у добраахвотным таварыстве пажарных усе небяспечныя сітуацыі разабралі. Так, моя камізэлька не проста для прыгажосці. Ой, як добра, што ты сёння прыйшла да нас. Я цяпер буду вельмі асцярожны. Ні ў якім разе не буду выходзіць на лёд на рацэ ці возеры. І вы, нашы маленькія гледачы, спадзяюся, добра засвоілі. Катацца на коньках можна толькі ў лядовых палацах ці на спецыяльных пляцоўках. Так. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Давайте. Ну, як я выглядаю? Вельмі прыгожа у цябе спаднічка. Настя, зрабі перапынак на хвілінку. У мяне ж новыя пацеркі. Ось якія цудоўныя. Ага. Ну, Настя. Касечка, прабач, калі ласка. У мяне столькі дамашкі па матэматыцы. Ой, Як справы, Настя?
Ой, складана, Лесік. Тільки 4 задачки поспіла зробити. А я крыху больше поспел. Ну что, поравнаем наши отказы? Так, що у тебе? Эу, на что час гублять? Лесик, дай настачцы усе отказы и усё. Так гэта ж будзе падман, калі я за яе ўсю домашнюю работу зраблю. Ой, ну якія глупствы. Вы ж сябры, а сябры павінны заўсёды дапамагаць адзін аднаму. Вось я і дапамагаю. Мы разам правяраем, што ў каго атрымалася, і будзем выпраўляць памылкі, калі яны ёсць. Не. Пакуль ты матэматыку робіш, Настачка са мной будзе гуляць. Вось тады ўсё будзе па-сяброўску. Кася, ну уяві, а на кантрольнай у школе хто настачцы дапамагаць будзе? Так, Касечка, пачакай, калі ласка, трошки. Я зараз долічу, а потім погуляємо. Калі б ты мяне, Насця, папрасіла, я б за цябе ўсё зрабіла. Ой, ты ж нават табліцы множання не ведаеш. Гэта я не ведаю. 3 на 5. Такія лёгкія пытанні, што нават адказваць не буду. Бо не ведаеш. Сам ты нічога не ведаеш. Сябры, не сварыцеся, калі ласка. Касечка, ты паможаш мне падрыхтавацца да уроку выяўленчага мастацтва? Гэта проста, а я яшчэ вершы прыгожа расказваць умею і спяваць. Тады давайте я буду по докладных прадметах дорадчыкам, а ты, Кася, по гуманітарных. Ага. Буду вельмі вам удзячная. Настя, а ты ўжо ўсё падлічыла? Апошнюю задачку здужала. Малайчына, я прапаную адзначыць твои поспехи добрым мультиком. О, цудоўна! Гэта, напэўна, вераб'я. А можа быць сінічкі? Калі паглядзець уважліва, даволі вялікія сляды. Сябры, далучайцеся. Мы вось шукаем гаспадара гэтых слядоў. Настя сёння, калі до нас ішла, сфотаграфавала. Я думаю, гэта варона іх пакінула. Напэўна. Не, дзяўчынкі, варона даволі рэдкая для нашых мясцін госця. Лесь, ну што ты выдумаў? Паглядзіце ў акенца. Колькі там гэтых птушак чорных. Так, чорных шмат, але гэта пераважна галкі, гракі альбо шэрыя вароны. Не блытаць з чорнымі. Памятаю. Нам пра гэта ў школе расказвалі. А давайте даведаемся больш падрабязна пра гэтую птушку разам з нашымі гледачамі. Ну, слухайце. Давай. Чорная варона жыве на тэрыторыі заходняй Еўропы. Ага. Гняздзіцца на ўзбярэжжах Італіі і Францыі. А да нас яна заляцець можа толькі выпадкова. Так, чорную варону рэдка сустракаюць нават бёрд-вотчары. Ой, Лесік, ізноў ты нейкія складаныя словы ўжываеш. Нічога не разумею. Прасцей кажучы, гэта назіральнікі за птушкамі. Ад слова бёрд, па-англійску птушка і воч глядзець. Але зараз жа зіма. Амаль усе птушкі паляцелі ў вырай. Усе, ды не ўсе. Шмат птушак засталося на зімоўку. Вераб'і, сінічкі. Ды і да нас прылятаюць зімаваць розныя птушкі. А мялушкі і гагары, напрыклад. Як аказалася, Беларусь для іх таксама цёплы край. У такім выпадку я прапаную ім пачастункі падрыхтаваць. Лесік, збіраемся ў краму за цукеркамі. Кася, птушкі не ядуць салодкага. Не можа быць такога. Усе любяць салодкае. Кася, каб птушкам не пашкодзіць, варта ім правільныя пачастункі рыхтаваць. А пакуль мы вырашаем, якія стравы нашым гасцям крылатым прапанаваць, вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, можаце мульцік паглядзець. А ты, Кася, як я пагляджу, пачастункі не толькі для крылатых, але і для сябе падрыхтавала, каб неўзабаве было чым пацілкавацца. Не, гэта таксама птушкам. Я бачыла, як ім крошкі ад батона пакідаюць. Сытны абед цяпер у іх атрымаецца. Кася, і вы, сябры, запомніце, каб у птушачак жывоцікі не балелі, іх лепш не хлебам карміць, а крупамі. О, У мяне аўсянка сухая ёсць. А ў мяне зярняткі сланечніка. а гэта птушкам спадабаецца? Яны будуць вельмі нам удзячныя.
побегу збиратися. Де мої бутики? Чекай, Кася, а як же розвітатися з нашими глядачами? Бывайте, дівчинки і хлопчики. Пропоную вам так само сьогодні поповнити почастунками домики для птушок. Ми зустрінемося, як завжди, зранку. У нашим доброранку! Не проспите!